За што ты так не любіш Кацу? Любіць наш народ всякое говно. Хто з чыноўнікаў твой любімы персанаж жартаў? Лідія Михайловна Ярмошина. Чаму беларускі твітар такі таксічны? Русский рок говна кусок — это то, что я пишу на заборе. Ёсць жарты, за якія табе сорамна? За 5 хвілін до выхода на сцену мне кажуть, что там сидять супрацоўнікі крымінальнага вышуку. Дзяўчаты кахаюць хлопцаў з гумарам. Я просто уключыў такую максимальную мразь. Пра Зенона Пазняка і яго факс. Табе не сорамна жартаваць? Жыве Беларусь, слава Пазняку. Сёння мы размаўляем са стендап-комікам, твітар-гумарыстам Міхасём Ільіным. Міхась, привет. Прывітанне, Ёў. Па тваіх назіраннях у беларускіх чыноўнікаў як з пачуццём гумару? Добрае ўражанне рабіла свой час Лідія Михайловна Ярмошина. Трэба разумець, я зараз скажу як журналіст, што трэба разумець, што ўвогуле заўсёды, нават калі мы там знаходзіліся ў Беларусі, працавалі, нават яшчэ до 2020 года, калі мы там жылі з акрэдытацыямі, у прынцыпе, маглі там тэлефанаваць чыноўнікам, заўсёды чыноўнікі гэтага пазбягалі там усімі там сродкамі ад нязручных каментароў спрабавалі сысці там просто там я на абедзе, мяне няма і ўсё астатняе, там класічныя гэтыя схемы, ці там просто пішыце пісьмовы зварот, чакайце адказу. Лідія Ярмошина у гэтым плане, мы не ацэньваем тое, што она там фальсіфікавала выбары і ўсё астатняе. У гэтым плане она заўсёды была такая вельмі адкрытая, то бок ты мог спакойна там патэлефанаваць, яна сама табе адкажа, і там штосьці у яе заўсёды былі такія жывыя каментары, то бок яна штосьці табе адкажа, яшчэ неяк пажартуе, і ты разумееш, я ведаю, што ты і лжэш мне, я ведаю, што ты кажаш няправду, але ты так неяк вось правільна гэта робіш, што нават ты ўжо прыдрацца не можаш. Гэта, сапраўды быў чалавек на сваім месцы ў плане гэтых машыны па фальсіфікацыі выбараў. Яна гэта ўсё рабілася, яна гэта добра прыкрывала. І в тым ліку і праз жарты. Там часам такое, типа, патэлефануеш, она там сама з тобой пахіхікае, такі думаеш, зараза. А ў Лукашэнкі як з пачуццём гумару? Лукашенко думае, што ёсць пачуццё гумару. І Лукашенко як чалавек, які спрабуе ва ўсім быць такім першым, галоўным, я думаю, для яго таксама вельмі важнае гэта пытанне, каб там казаць нейкія рэчы, каб выклікаць у людзей у тым ліку і пазітыўныя эмоцыі. Я не ведаю, ледзь не кожнае яго нейкае там паседжанне, нейкі зварот, там штосьці такое, нейкія спробы у нефармальнай гутарцы, там прынамсі, калі ён там ад паперкі адыходзіць, штосьці ёсць. Але звычайна гэта крынжа выключна праз тое, што чалавек такі, ён старой фармацыі, вельмі салковы, з такім максімальна салковым светапоглядам. Хто з чыноўнікаў твой любімы персанаж жартаў? Мяне весяліць паводзіны Качанавай. Я думаю, што нават на гэтай глебе яе стасункаў і любові бескрайняй да Лукашэнкі можна напісаць сцэнар да нейкай рамантычнай камедыі пра тое, як чыноўніца шчыра закаханая у свайго аўтарытарнага лідара, не атрымлівае ад яго нейкай узаемнасці і вось спрабуе праз цэлы сюжэт гэтага фільма дамагчыся гэтай узаемнасці. Як ты думаеш, калі Наталя Эйсмонт, прэс-сакратарка Лукашэнкі, публікуе камічнае відэа з ім у сваім канале лукашэнкаўскім, яна разумее, што гэта проста насмех людзям? Ці яна ўсур'ёз? Ці, можа быць, спецыяльна, каб хоць так СМІ ўсе напісалі пра Лукашэнку? Я думаю, апошняе, менавіта праз тое, што я не ведаю, што ў яе галаве насамрэч, але часам падаецца, што яна думае, што гэта смешна, хаця насамрэч, там як гэта быў жарт пра навічка ў палацы незалежнасці, там калі Лукашенка знік, там ніхто не ведае пра яго, што там адбываецца. І тут яна скідае гэту фотку з гэтым зайцам і там жартуе пра навічок, і ты разумееш, што гэта крынж, прычым такі крынж, праз які яна магла бы там і па шапцы атрымаць. Гэта ўжо такое трошкі перабор для яе. Але я думаю, все ж таки гэта все будуецца менавіта праз тое,
Як все гэтыя фота, відэа з гэтым бедным умкай сабакам, шпіцам. Вось умку мне сапраўды шкада. Яму я спачуваю, ўсё ж такі. У яго выбару няма. Занадта маленькія лапкі, каб збегчы. І ўсё гэта робіцца, каб зрабіць з Лукашэнкі пэўнага ачалавечыць, паказаць, што ён такі ж, як мы, нармальны чыноўнік, нармальны чалавек, дакладна, які таксама ходзіць, капае бульбу і ўсё астатняе. У апазіцыі хто твой самы любімы герой жартаў і мемаў? З апазіцыі трэба жартаваць, вядома, бо апазіцыя гэта у ідэальным грамадстве, гэта таксама любая палітычная апазіцыйная партыя, яе канечная мэта гэта прыйсці да ўлады і таксама жыць за нашыя падаткі. Таму мы павінны над яе жартаваць, як над людзьмі, якія прэтэндуюць на гэта, прынамсі. Шмат жартаў падкідвае спадар Зенон, але скажу шчыра, я з павагай стаўлюся да спадчыны спадара Зенона і да яго самога, але, вядома, яго бываюць нейкія такія непрымальныя для мяне выказванні, нейкія пазіцыі. Ўсё ж такі, але я паважаю яго, прынамсі, за тое, як ён кажа, выказвае сваю базу пра Расію і пра яе месца у пакутах Беларусі. Тым не менш, у спадара Зенона ёсць такая праблема, што ў яго дзіўныя бываюць прыхільнікі, так скажам, якія самі ствараюць нагоды для жартаў. Пра Зенона пазнікае яго факс. Табе не сорамна жартаваць? Слухай, гэта ж такое, забаўнае. Няма нічога такога, крыўднага. Пра кубак Ціхановскай я таксама жартаваў. Гэта таксама была такая смешная нагода для жарту. Мне падаецца, ніхто ад гэтых жартаў не пацярпеў і неяк рэпутацыя Зенона ад гэтага таксама не пацярпела. Ёсць жарты, за якія табе сорамна? Часам бываюць жарты, якія магу ў твітары напісаць, і іх могуць не так зразумець, і ці выдаляюць, ці не іх, это ўжо іншая справа, ёсць такое. Але некаторыя ты выдаляеш? Некаторыя выдаляю, калі разумею, што, можа, тут ужо перагнуў. Быў жарт у мяне пра, акурат такі пра Дзмітрыева, калі яго затрымалі. Я напісаў, што у Беларусі затрымалі чалавека, які галасаваў за Андрэя Дзмітрыева. І многіх гэта абразіла, што нібыта нельга жартаваць. У краіне з'явіўся новы палітвязень. Чалавек пацярпеў. Нельга жартаваць. Хаця я знаёмы з Дзмітрыевым, ён таксама мяне ведае асабіста, ён заўсёды мне прынамсі у нейкіх нефармальных сустрэчах рэспектаваў за гумар, за твітар. Я ведаю, што калі бы у яго была магчымасць бы пабачыць гэты твіт, я ўпэўнены, што яго бы ён не абразіў. Я сыходзіў з гэтага пункту гледжання, што ўсё ж такі сам Андрэй Дзмітрыеў нармальна бы яго ўспрымеў. Хаця ёсць одна гісторыя пра Андрэя Дзмітрыева. Расказвай. Дзмітрыеў заўсёды нармальна рэагаваў на жарты, меў магчымасць пажартаваць сабе. Напрыканцы 2020 года, калі ужо, не ведаю, некалькі месяцаў пасля пратэстаў, пасля выбараў, пратэсты яшчэ працягваліся. Мы памятаем, што Лукашенка і Ціхановская з усіх кандыдатаў засталіся ў медыйным прастранстве, а акурат такі Канапацкая, Дзмітрыеў і Чэрчань, яны фактычна зніклі, ці сышлі кудысьці далёка, іх не бачна. І мы на Еўрарадыё вырашылі зрабіць такі матэрыял, проста абтэлефанаваць іх траіх, запытацца, чым яны займаюцца, якія планы і ўсё астатняе. Я абтэлефанаваў усіх траіх, запісаў каментары, зрабіў гэты матэрыял, і выключна для апісання матэрыяла ў твітары, ад еўрарадыйнага твітара, не майго, мы штосьці з галоўным рэдактарам вырашылі жартам напісаць такую падводку, што чым зараз займаецца Канапацкая, Чэрчань і Дзмітрыеў. Пытальнік, і такое знізу напісалі: «Асцярожна, у матэрыяле ёсць спойлеры». Запусцілі гэта, кінулі ў твітар гэта. І гэта вельмі абразіла Андрэя Дзмітрыева. Я проста быў нечаканы, што ён такі... Я ведаў, што ён умее сабе пажартаваць і ўсё такое, але ён
і в рэплаях штосьці напісаў. Мне напісаў там, ну, в асабістыя паведамленні напісаў, што типа, гэта непрымальны жарт. Там, галоўнаму рэдактару напісаў, што гэта непрымальны жарт, там, што вы там з мяне здзекваецеся. Я на той момант ну, неяк вельмі быў здзіўлены яго такой рэакцыі, бо ну, ведаў, што чувак умее гумар, чаму ты не можаш там самаіронію. Ну, ўсё ж такі з цягам часам я зразумеў, чаго яго так трыгернула. Все ж таки, на мою думку... Посадили? Ну, все ж таки, я думаю, что насамрэч таким глобальным спойлером ён не быў. То бок, не быў таким нейкім праектам КДБ ці каго-небудзь, каб удзельнічаць у гэтых выбарах. Таму ён, ну, гэта моя думка, што ён все ж таки удзельнічаў у гэтай выбарчай кампаніі шчыра, і яго вельмі абразіла, калі яго все ж таки называлі спойлером. Бо той же Сергей Чэрачын, яго, напрыклад, не абразіў. Он нават ретвітнул гэта. Типа. Расскажи про свой самый провальный стендап. Я гэтую гісторыю распавядаю на стендапе про свой самы горшы выступ, самы горшы карпаратыў. Расскажи просто у каго? У супрацоўнікаў аддзелу крымінальнага вышуку ленінскага РАУ з горада Брэста. Я не можаш забыць дагэтуль. Я там выпадкова выступіў, мяне там паклікалі выступіць, тэрмінова паклікалі выступіць на карпаратыве, я прыехаў, і за 5 хвілін да выхаду на сцэну мне кажуць, што там сядзяць супрацоўнікі крымінальнага вышуку. Я хацеў, ну, вядома, трэба было адмовіцца, але я падумаў, што, можна ж, ну, можа, з гэтага атрымаецца такі нейкі перформанс, што, типа, выйду і пажартую на свае тэмы, у тым ліку пра Лукашэнку. Ну, што з гэтага атрымалася, глядзіце на канале Пан Стендап. Я думаю, калі-небудзь у бліжэйшай будучыні я гэтую гісторыю расказваю на стендапе, думаю, запишу, і гэта все з'явіцца. Пакуль што можна ўжывую прыйсці, тебе паглядзець і пачуць гэтую гісторыю. Так. Тебе часта клічуць на карпаратыве? Мне там за ўсё жыццё, можа, там 5 нейкіх было карпаратываў. Ну і зараз, плюс да ўсяго, я ўжо, в прынцыпе, больш за паўгады не выступаю на рускай мове, толькі на беларускай, і разумею, што гэта патэнцыяльна, гэта таксама свядома адрэзаў сябе ад пэўных такіх магчымасцяў заработку. А колькі можна зарабіць за адзін карпаратыў? Можна ў Варшаве аплаціць 2 тыдні свайго... Арэнды кватэры. Арэнды кватэры, так. Гэта дакладна не тыя грошы, якія там можна штосьці замяніць, адмовіцца ад сваёй асноўнай працы. Дзяўчаты кахаюць хлопцаў з гумарам. У тебе шмат фанатак? Ну, у меня есть одна фанатка, и мне достаткова, скажем так. Ты про свою дзяўчыну? Так. Як вы з ёй пазнаёміліся? Пазнаёміліся ў 19-м годзе, яшчэ да 20-га, да ўсіх гэтых сумных падзеяў. У меня тады твиттер яшчэ не быў такім папулярным. Я сядзеў са сваім сябрам у бары, у якога быў твиттер больш папулярны на той момант, чым мяне. І яна са сваёй сяброўкай зайшлі ў бар, і яна была падпісаная на маёго сябра, і типа пазнала яго, там, павіталася з ім. Я заставіў падпісацца на сябе. Ось з гэтага часу яна падпісана на мой твиттер. Як яна ставіцца да тваіх жартаў? Нормально. Ну, калі бы ей не падабаўся маё пачуццё гумару, я думаю, мы бы не сустракаліся бы. У многіх комікаў стасункі гэта частка жартаў. Пра сваіх партнёраў многія жартуюць, пра каханне. Для цябе гэта тэма для жартаў? Глобальна мне не цікава пра гэта жартаваць. Калі там ужо нейкая сітуацыя адбудзецца, там, я ўбачыў гэтым гумар, то і мне будзе цікава пра гэта распавядаць, то я распавяду, але ну, гэта дакладна, гэта хутчэй выключэнне, чым некае такое, чым фундамент, на якім я будую сваю праграму. Але калі это жарт пра вас абаіх, ты расказваеш загадзя ёй гэты жарт, каб яна як бы сказала, ну окей, можна в паблік. Ну так, я все ж таки в гэтым плане у паблік не выводжу наши стасункі там, з мэтаў бяспекі, прынамсі, як мінімум. Ну, тым не менш разумею, што там ёсць у нас там агульныя знаёмыя, якія ведаюць, хто яна, і думаю, калі гэта будзе нейкі непрымальны жарт, то гэта будзе не ок. Таму, думаю,
Гэтых, дзякуй Богу, што гэтых жартаў няшмат, але калі яна там фігуруе, то я, вядома, з ёй абмяркоўваю гэта. Сябры, калі вам падабаецца гэтае відэа, калі ласка, пастаўце лайк. Гэта дапаможа нам трапіць у тренды Ютуба, і больш людзей зможа пабачыць гэтыя і іншыя нашыя відэа. Дзякуй, што вы з намі. Чаму ў Беларусі мала класных, смешных комікаў? Чаму мала? Мне здаецца, што мала. Слухай... Параўноўваючы там з Расіяй, з Украінай, дзе цэлая індустрыя развітая вельмі. Слухай, гэта праблема таго, што ў нас няма глобальна такога шоу-бізнесу ніякога ў Беларусі. То бок, гэта ўсіх кранаецца сфераў, там, і кіно, і музыкі, і ўсяго астатняга. Там. Я з вялікай павагай стаўлюся да беларускіх музыкаў. Там, якой бы якасці не рабілі музыку, я разумею, што ўсё ж такі людзі гэта робяць на такім большасці на энтузіазме, бо разумееш, што там зарабіць на гэтым шмат ты не зможаш. І тое ж самае са стендапам. Просто, не ведаю, там не было нейкіх тэлевізійных праектаў, не было нейкіх YouTube-праектаў у Беларусі ніколі такіх маштабных, нават на рускай мове. Все гэта запланіла прадакшны з Расіі ці з Украіны, і беларусы шмат туды ездзілі, нават не проста як комікі, як аўтары. Там шмат хапае беларусаў. Што мы пра іх не ведаем, яны для іншых працуюць. Просто людзі не ў кадры знаходзяцца. Комікаў таксама хапае. Камон. Там моўны стендап на ТНТ, той же самае. Там узору сярэдзіны дзесятых, там сярод усіх там рэзідэнтаў, колькі іх там 10 чалавек, там мінімум двое беларусы, Камісаренка, Усовіч. Камон, гэта 20% ад усіх. Так што... Калі ў працэнтных суадносінах, то, канешне, мощна выглядае. Па-твойму, хто самы класны комік з Беларусі? Ідрак Мірзалізадэ. Чаму? Шмат досведу. Такіх на самых розных пляцоўках. І яго такое цікавы светапогляд, яго проста цікава паслухаць, нават без жартаў. А што тычыцца... Яго цікавыя тэмы для жартаў ён набірае. І ён заўсёды на мяжы з нейкай правакацыі. Мне гэта вельмі падабаецца. Што гэта няма такога, што жарты толькі пра адносіны, таксістаў, яшчэ што-небудзь. Там заўсёды ёсць такая... заходзіць за гэтую мяжу, дзе можа быць жарты пра рэлігію, там нейкія педафілію і ўсё астатняе, што такое, ад чаго можа крынжануць, і ў многіх таксама крынжуюць ад гэтага, але ён гэта робіць вельмі таленавіта. Па-твойму, у чым феномен папулярнасці Славы Камісаренкі? Яго вельмі папулярны быў сам праект стендап на ТНТ, і ўсё ж такі ён там быў ад самага пачатку, калі я не памыляюся, яшчэ да з'яўлення Вані Усовіча. Я думаю, сярод беларусаў была папулярнасць тым, што наш прабіўся, і ўсё астатняе. Папулярнасць яго, гэта папулярнасць чаму сярод беларусаў. Агулам ён, калі не браць гэты чыннік, што ён беларус, ён проста добры комік з добрым пачуццём гумара і, як я ўжо казаў, вельмі прадуктыўны. Плюс мне вельмі падабаецца яго гэты сыход з ТНТ і то, як ён перафарматаваў сваю кар'еру, што ён зрабіў YouTube-канал, працуе на яго і стаў там таксама папулярным. Чаму Ваня Усовіч, который выступіў супраць лукашэнкаўскай дыктатуры, зараз гастралюе па Расіі ў час, калі ідзе вайна? Тут вельмі такое балючае для мяне асабіста пытанне, бо я заўсёды Ваню Усовіча любіў як коміка, я заўсёды паважаў яго як коміка. І нават у гэтым вечнай спрэчцы, якая такая умоўна існавала, хто лепш, Слава Камісаренка ці Ваня Усовіч, прынамсі, у перыяд нейкіх канца дзесятых, я заўсёды адказваў, што у Вані такі... яго гумар мне падаваўся трошкі больш. І асабіста для мяне тое яго і маўчанне, і тое, што ён застаецца ў Расіі, трошкі балюча, і я
ну, там, маю магчымасць, напрыклад, праз пэўных людзей запытаць, там, просто так, літаральна справа там, двух паведамленняў, типа, чаму ён гэта не робіць, але я спецыяльна гэтага не раблю, каб больш не расчароўвацца ў чалавеке. Я просто, ёсць у мяне нейкая такое надзея ўнутры, што ў яго ёсць нейкая сур'ёзная падстава да таго, каб не з'язджаць. Я не ведаю. Там, можа, там, у яго там нейкія праблемы з роднымі, можа, там яшчэ што-небудзь. Можа, ён сапраўды там стыкнуўся з нейкай там фінансавай праблемай і не можа, і зараз, напрыклад, там спрабуе проста зарабіць грошы, каб пазней з'ехаць, каб было за што з'язджаць. Я спадзяюся, што... Ну, ладно, не спадзяюся, што у него там все дрэнна, і таму он не з'язджае. Но спадзяюся, што ў яго ёсць нейкія канкрэтныя прычыны. Што гэта не проста таму, што Ваня Усовіч такі пафігіст, яму неяк проста не задумваецца над гэтым. Хаця не адмаўляю, што гэта таксама можа быць. Чаму расійскі стендап такі папулярны ў Беларусі? Тут не праблема ў расійскім стендапе, а ўвогуле ў расійскім контенце. У Беларусі інстасамка папулярная, там Моргенштерн, і беларусы, большасць беларусаў жыве у расійскай інфармацыйнай прасторы. І гэта не праблема расійскай інфармацыйнай прасторы, бо гэта праблема таго, што беларускага контенту няма альтэрнатыўнага. Патлумач, за што ты так не любіш Каца? Што взяли, што я яго не люблю? Ну, гэта бачна. Я пачытала твой твітер. Не люблю, гэта мякка сказана, па шчырасці. Ну, просто я антысеміт. Ладно, жартую. Мне так можна жартаваць. Ну, слухай, меня трошки... Тут нават праблема не ў Кацы, а ў тым, што зараз буду казаць пра уплыў расійскага контенту. Хацеў зрабіць адсылку да расійскага контенту. Быў калісьці такі персонаж, як Вася Абломаў, і у яго была такая сумесная песня з Нойзом МС і, прасці Господі, Сергеем Шнуровым «Любіць наш народ всякае гаўно». Я не кажу пра тое, што робіць там Кац, гэта ўсё дрэнна, але меня трошки засмучвае, калі чалавек пачынае там спажываць нейкі контент зусім безальтэрнатыўна. То бок там Кац злавіў гэтую хвалю беларускіх пратэстаў, там вельмі падняў свой канал і там пачаў там распавядаць беларусам, што як трэба, ты просто гэта глядзіш і ад гэтага крынжуеш, калі там тебе Кац распавядае, што типа вось там недзе ў умоўным 20-м годзе, ў верасні, там ён там штосьці казаў, там вось на пратэст выйшла 100 000 чалавек, 1000 з іх затрымалі. Што мы маем? Затрымалі 1% ад пратэстоўцаў. Так, людзі, выходзьце, з вамі нічога не будзе. Там верагоднасць того, што вас затрымаюць 1%. Ну, типа, ты глядзіш і думаеш, чувак, ты адэкватны, каб такое казаць? Ну, типа, ты ўвогуле глобальна не разумееш павесткі, ну, типа, беларускай. Ну, ты ведаеш яе толькі вось па сродкам масавай інфармацыі, але ты не знаходзішся ў Беларусі. Там, ну, быў там у Беларусі, ездзіў там на нейкія там покерныя турніры, ну, але гэтага, мне падаецца, недастаткова, каб разумець Беларусі, тым больш рабіць там нейкі контент не толькі для беларусаў, але і пра Беларусь. Ну, часам там, ну, там у яго і гэтыя ролікі пра мову, і там пра ўсё астатняе. Ну, типа, камон, чувак, у тебя ёсць свая тэма. Ну, можаш лепш ёй займацца. Але слухай, тое, што ён рабіў у 20-м, ну, кажучы агульна, даваў надзею беларусам. Гэта ў плюс ці гэта мінус, паколькі гэта была такая імітацыя, мроя? Слухай, я не ведаю. Мне падаецца плюс усяго гэтага, што нарэшце беларусы зразумелі, што яны таксама могуць рабіць такі контент. То есть, там, не ведаю, там, калі там той жа Чала зразумеў, чаму там, ён сам пра гэта казаў, чаму там нейкія все слухаць Каца, ён там нейкую лухту кажа, калі я могу тое ж самае казаць, і... ладно, не лухту, а просто рабіць тое ж самае, рабіць падобны ж контент, і будуць слухаць мяне. У прынцыпе, у Чала, дарэчы, гэта спрацавала, калі ён там зрабіў свой
Шалы Лайф. Ну, магчыма, так для людзей на той час не было ніякай такой альтэрнатывы, каб там даваць людзям надзею. Але мне падаецца, што ўсё ж такі хапала там і неаб'ектыўнай інфармацыі, і часам нават шкоднай. Хочу про Украіну таксама спытаць, чаму ва ўкраіне такая моцная школа гумару склалася? Украіна глобальна ніколі не жыла там пры дыктатуры. Ад часоў незалежнасці там можна па-рознаму ставіцца там да Кучмы, там, да Януковіча, але ўсё роўна гэта былі такія... Гэта непараўнальна было з тым, нават самымі там лайтовымі часамі Лукашэнкі. Там, гэта заўсёды было... Усё іх заўсёды было добра, і глобальна заўсёды быў развіты інстытут там журналістыкі, свабода слова заўсёды была там. Так, яна там часу там... Да і глобальна там, нават калі там гэтыя алігархі маглі там уплываць на жыццё там краіны, гэта кажацца аб тым, што ну, дыктатуры не было фактычна. Што ўсё ж такі былі пэўныя вольнасці. Ну і таксама праз гэта, праз тое, што няма вось гэтага нейкага купала дыктатуры над табой не вісіць, там, ці аўтарытарызма, што тебе неяк проста прасцей і жыць, і жартаваць. Я вот не ведаю, но гэта таксама, мне падаецца, звязана наўпрост з гэтым жа самым пытаннем, што вельмі шмат ва ўкраіне нейкіх там забаўных відосаў заўсёды было. Там, кшталту. Я не кажу там пра контент, а нейкія там відосы, якія становяцца там, нейкія там інтэрв'ю, якія становяцца мемамі, там нейкія там апытанкі навулічныя, якія становяцца мемамі. Ну гэта таксама вось звязана, мне падаецца, з такой большай свабодай слова, якой ніколі не было ў Беларусі, дакладней. Што там у нас там, калі там нейкія інтэрв'ю чые-небудзь там становіцца мемам, то ён хіба мемам становіцца на год 5, а то ці 10. Там. Ведаеш, комікі — гэта людзі, которые павінны быць увесь час на пазітыве. Гэтага ад іх вымагае публіка. Ну, так. Але што там за шырмай? Наколькі проста ці непроста вось так увесь час усміхацца? Які ты чалавек, насамрэч? Звычайны беларус, я не ведаю, які са сваімі праблемамі. І, ну так, часам прыходзіцца праз прызму гумара там нейкія свае праблемы вырашаць, ці проста гэта спроба таксама пераключыцца ад нейкіх сваіх праблемаў. Праблемы яны ёсць, і проста трэба неяк... В маім выпадку я все ж таки спрабую, маю нейкі такі больш пазітыўны светапогляд і спрабую нават з нейкіх такіх сумных гісторый і праблемаў сыходзіць з гумарам. Лягчэй так становіцца. Калі ты апошні раз плакаў? Блин. Гэта прыкладна было не так, я не памятаю дакладна гэты выпадак. Карацей, ну, інтэрв'ю твоё з Лябедзькім мяне трошкі гэты момант, калі ён казаў пра унучку сваю, якая там паглядзіць абавязкова, хто не глядзеў. Там гэта гісторыя пра дзьмухавед, здаецца, і пра бацьку, якога сядзіць ні за што. Ну, шмат якія беларусы сядзяць ні за што, але ён вельмі сядзіць ні за што, проста за тое, што ён сын спадара Анатоля. Ну, гэта меня так кранула да такіх, ну, не скажу, там плакаў, але вочы былі мокрыя. Але быў не так даўно, можа, там таксама такі выпадак забаўны больш. Карацей, у Варшаве праходзіў канцэрт касты. Пачатак хорошы. Так. І трэба адразу такі дысклеймер. Я ўвогуле расійскую музыку не слухаю глобальна. Там рускі рок гаўна кусок, гэта тое, што я пішу на заборы. І глобальна. І, в прынцыпе, там, рэп таксама глобальна не слухаю, але ёсць такое двойное выключэнне, што ёсць расійская група, яна яшчэ і рэп, гэта каста. Я не скажу, што я там ужо такі велізарны прыхільнік, але ну, так, са школьных гадоў яна неяк так паралельна са мной існавала, так, я сачыў за творчасцю і заўсёды іх паважаў. І плюс за ўсё
яны там і пратэсты ў Беларусі падтрымалі і выступілі супраць вайны. Гэта, ну, тая расійская каманда, за якую не сорамна быць яе прыхільнікам. І вось яны прыязджаюць у Варшаву, мы з сябрам ідзем на канцэрт. Яны выходзяць на сцэну, я так упершыню бачу, і неяк вось гэты эфект, калі там, ну, там не куміры, але прынамсі ўжо такія персоны, якія для цябе ў пэўным сэнсе сталі міфічнымі, ты іх бачыш упершыню, то ці так неяк так пэўны такі прыліў эмоцый дорыць. Плюс яны выходзяць, першы трэк быў гэта «Выхадзі гуляць», які вось, у якога ёсць такі беларускі след, так скажем. Там кліп на гэты трэк выйшаў, акурат там недзе, здаецца, яшчэ пратэсты працягваліся. І быў прысвечаны акурат ён гвалту сілавікоў, гэты кліп. І вось гэта так все разам. І плюс пасля ўсяго, як яны гэты трэк выконваюць, там уладзе, ну, владзе, які там адзін з іх робіць такую прамову, вітаюць усіх, кажа, што падтрымліваюць, што яны падтрымліваюць усіх украінцаў, падтрымліваюць рускіх, якія супраць вайны, і кажа так, і таксама падтрымліваем беларусаў. Я так разумею, што гэта нейкая такая дзяжурная фраза, але ўсё роўна неяк так прыемна стала. Я ўжо такой разам все гэта так скруцілася, я такой разумею, што у меня цякуць слёзы. Я такі, да не можа быць, што у меня цякуць слёзы. І так атрымалася, што мой сябар стаіць ззаду мяне, так трошки збоку, я думаю, добра, што ён стаіць ззаду і не бачыць, што я плачу. Клас. І пасля канцэрта мы з ім абмяркоўваем, ну, дзелімся ўражанні ад канцэрту. Ён такі кажа, мне так кранула прамова владзе, што я пачаў плакаць. Я спецыяльна стаў ззаду ад цябе, каб ты не бачыў. Я кажу, ну так, чувак, я-то не плакаў у гэтай сітуацыі. Пытанне да цябе як прадстаўніка твітар-супольнасці. Чаму беларускі твітар такі таксічны? Мне падаецца, там, калі капацца і ў рускім твітары, і ў украінскім, там таксічнасці хапае, можа, нават часам і больш. Мы зараз праходзім такую стадыю, што калі 20-й год і там, можа, пачатак 21-го, гэта была такая агульная хваля салідарнасці, любові адзін да аднаго, то зараз такія адбываюцца стандартныя працэсы, што ёсць там уже гэтае чаканне, гэтыя надзеі неспраўджаныя, гэта адбіваецца на людзях, і ўсё ж такі з'яўляецца ўсё больш там і спрэчак, там прыхільнікі Святланы Ціханаўскай скардзяцца на прыхільнікаў Зіновія Станіславовича і наадварот, і ўсё гэта. Ну, і не толькі гэта, шмат якія чыннікі ствараюць пэўныя канфлікты. Зноў жа там з'ехаўшыя, застаўшыяся, шмат чаго яшчэ. Але гэта норм, што беларусы ўвесь час сварацца? Ну, слухай, сварыцца гэта норм. Так мы в нейкіх пытаннях, можа, хтосьці даходзіць да нейкай, да разумення пэўных рэчаў. Ну, гэтага не пазбегнуць, гэта нармальна. Асабіста мне гэта не прыкалвае. Ёсць людзі, якія там наадварот там сядзяць, там хапае такіх папулярных твітарскіх, які там просто энергію чарпаюць з гэтых срачоў, з гэтых всіх боек твітарскіх. Ну, я не такія. Я іх магу пачытаць, паглядзець, але спрабую абыходзіць. Там, мне гэта просто не цікава. Мне хочацца нейкіх пазітыўных эмоцыяў, і гэтыя все спрэчкі вельмі часта да нічога добрага не прыводзяць. Твой любімы мем? У меня ёсць любімы мем, да з'яўлення якога я маю такое непасрэднае дачыненне. Гэта вось легендарныя, гэта нават не мем, а такі шаблон для мемаў. Гэта легендарная брэсцкая дырэктарка рынку Лагуна. Ось, калі ты памятаеш за гэтым зачосам, ось, я паўплываў на яе папулярнасць, так скажем. Пэўны момант, калі я разбіў свой тэлефон мабільны, жыў яшчэ ў Брэсце, мне там параілі звярнуцца на рынок Лагуна, пашукаць там нейкую ремонт там гэтых мабільнікаў. Я хацеў, там велізарны рынок, я просто зайшоў на сайт гэтага рынку, каб просто
пашукаць нейкі план, я знайшоў золата, вось гэтыя цудоўныя яе здымкі адфоташопленыя. Ну, я закінуў іх тады яшчэ ў Facebook, і гэта вельмі моцна разляцелася. Бліц. Гумарыстычны паблік «Савецкая Беларуссія» ці грустны Коленька? Блін, за жывое. Ну, слухай, калі бы грустны Коленька, я вельмі люблю яго пачуццё гумара, калі бы ён яшчэ бы часцей гэта рабіў бы, то я, вядома, яму бы аддаў перавагу, але, на жаль, ён ужо не так часта гэта робіць, а Савецкая Беларусія робіць гэта штодзённа, і у яе гэта вельмі шкоўна атрымліваецца. Петрасян ці Вінакур? Блін, я хачу жыць у тым свеце, дзе не трэба абіраць. Я магу абраць Алену Варабей, калі хочаш. Яна таксама з Брэсту. З твайго двара? Так. Квартал 95 ці Камеді Клаб? Квартал 95, хай будзе. Брэст ці Менск? Ну, хай будзе Брэст. Джим Керрі ці Роберта Беніні? Джим Керрі. Цэнзураваны гумар ці лепш тады ўвогуле без гумару? Лепш увогуле без гумару. РСП ці петля перастрасці? Блін, акустычны выступ вось Денисенкі разам з Черепко Самахваловым, калі яны разам на сцэне. Я абіраю. Типа, мне немагчыма зараз выбраць, хаця за творчасцю абодвух гуртоў сачу даўно і з насалодай. Клас. Ты аўтар аднаго з самых вядомых відэа з пратэстаў. Калі амапаўцы гоняцца за хлопцам, ён заскоквае ў таксовку, таксовец, кіроўца дае па газах і звозіць гэтага няшчаснага падалей ад сілавікоў. Можаш расказаць? Я суаўтар. Суаўтар, так. Можаш расказаць, што было далей? Таму што я там чула штосьці пра мордай у асфальт і так далей. Раскажы пра гэта. Ну, мы з маім калегам Артёмам працавалі. Гэта быў, калі я не памыляюся, дзень так званай інаўгурацыі. І хоць там пратэсты звычайна такія масавыя адбываліся па выходных, но гэта так трыгернула ў людзей, што гэта, здаецца, аўторак быў. Людзі масава павыходзілі і зноў пачалі так літаральна шатаць рэжым. У тым плане, што даходзіла там месцамі да нейкіх такіх супрацьстаянняў з сілавікамі. Яны так вельмі моцна гэта падаўлялі. Ну, карацей, мы сталі сведкамі вось гэтага того, што адбылося, як збегаў гэты хлопец. І мы акурат, гэта быў дзень, калі адрубілі, зноў там былі праблемы з мабільнай сувяззю, і мы не маглі з Артёмам рабіць просто жывы эфір, мы да гэтага рабілі, там ужо пачаліся праблемы ўвечара. Мы просто удвох здымалі на свае тэлефоны ўласныя. І мы ўдвох здымаем гэты момант, бягуць да нас круцяць. Я спачатку неяк спрабаваў гэтае пытанне вырашыць па-нармальнаму. Бо я такой сразу хаваю тэлефон, бо я, разумею, што мы знялі шэдэвр. Просто разумеем, што гэта просто трэндзец, гэта узарве інтэрнэт. Я хаваю тэлефон, тут падбегаюць гэтыя хлопцы. Гэта былі там нават не менты, а хутчэй за ўсё гэтыя проста нейкія трындзюкі там па 18-19 год, там зусім яны малыя былі, вельмі нарваныя такія. Ну, яны там сразу там заламалі, типа сразу пачалі казаць: аддавай тэлефон. Я так на пачатку, разумеючы, што мы знялі шэдэвр, вельмі не хацелася з тэлефонам развітвацца. Я кажу, типа, не. Он такой: удаляй відос. Я кажу, не. Нас заламалі, палажылі там на плітку, не асфальт, там была плітка, ўсё ж такі. Пэўны момант выцягнулі мне гэты тэлефон, там пэўны момант нават там што электрашокерам уключоным там да твару падносілі, штосьці такое. Але не білі? Глобальна не білі, то есть там выкруцілі рукі, там штосьці такое, там нейкі там балевыя прыёмы выкарыстоўвалі, але так, чтоб там папросту ў твар біць, там нават па нырках не былі, здаецца, не білі. Я ўжо не памятаю дакладна. І я просто так спрабаваў там спачатку з кім вось так пагутарыць, кажу: мы журналісты, мы працуем, там хто з вас галоўны, там вядзі да начальніка, там яму аддам телефон, там з ім буду разбірацца. Я разумею, што они такія малыя, нарваныя, там на адреналіне, і гэта все не пракатвае. Телефон адабралі і думаю, гэта быў яшчэ мой асабісты телефон, які я там
узяв розтерміновку, я розумію, що, розтерміновку мені ще платить, там засталося що там 23 місяці. Думаю, так буде кривдно. Я просто думаю, що робити? Я пішов на хитрість, кажу, добре, давай, при тобі видаляю, ти віддаєш мені телефон. Він такий, окей, добре. А ти ведаєш, що у вас 2 записи? Ну, я просто таки сподіваюся на те, що в айфоні можна цим, з корзини пізніше відновити. Я просто сподівався на те, що чувак, який буде за цим сочити, він просто не ведає цієї фішки. Я при їм видаляю, і тут підходить, він такий глядить, ну окей, тут підходить некий його другий чувак, у його айфон, там, у корзині засталося у сметниці, там видаляє його так само. І він такий, реально заходить, видаляє со сметниці, і я такий, не прокатило. Геніальний відос, ніхто ніколи не побачить. І виніку вони нас відпускають. Мы тогда еще по аккредитациях были, у нас были аккредитации, показали, все, они нас отпустили, мы идем. Я так Артему кажу, так шкода, такий шиковний відос був, так шкода, що видалили. І Артем такий тихо каже, у мене не видалили. Так отрималося, що чомусь ось простое, що я спробував неяк з ними спрачатися, і вони щось так звернули увагу більше на мене, і неяк так, що, може, ці забилися про Артема, ці що. Коротше, ось шераг факторів у нас уратував цей відос, що його все ж таки вдалося заховати. Ти працював на Юррадіо, там же неякий час працював Роман Протасевич. Я зараз працюю на Юррадіо. Так, я просто про той момент, і ось коли ти відео здимав, і в принципі, що ти можеш сказати про Романа? Ой, я теж як про небожчика, ці добре, ці нічого. Роман вельми добре фотографує. Тут не скрасти нічого. Хапає людей, які кажуть, що Роман Протасевич закладник режиму, і ніяк його критикувати не варто, що ми всю правду довідаємося, коли все скончиться і так далі. І, таке міркування так само є, і воно має право на існування, але, як показує практика, частіше за все так кажуть люди, які особисто Романа не ведають. Більшість моїх знайомих, які я з ним так само знайомі, коли назирають на які його дивні учинки, кшталту весілля, паралельно присуду Сапєги, ці просто його ніякі виказування, глядять на це со словами, класичний Ромка. Розкажи про ситуацію, коли ти у Білорусі як комік сутикався з цензурою. Це вже були останні місяці моєго знаходження у Білорусі, це другая полова 21-го года. Просто в певний момент мені передали, що я знаходжуся у чорному списі, і я не буду отримувати мероприємства на афішах, яких буде мій фотоздимок, не будуть отримувати гастрольки. Дозволу на проведення. Там не тільки я був, ще некілька людей. Я гэта нормально ўспрыняў, бо ведаў, што гэта пытанне часу, па-першае. Па-другое, на той момант я уже для себя прыняў рашэнне, што буду з'язджаць з краіны. Гэта ўжо было такое, у апошнія, здаецца, 2 месяцы майго знаходжання в Беларусі перад ад'ездам, то бок я уже для себе сам вырашыў, што я уже не буду выступаць на всялякі выпадак, каб не притягивать до себе увагу еще больше. Тому норм. Плюс до всього, коли мені сказали, я такий, вау. Все дитинство, у дитинстві слухав НРМ і хотів бути як Левон Вольський, ось нарешті став. Так само у чорному списі. А саме цензурою ти займався? Відомо займався, але треба розуміти, що, наприклад, у 20-му, навіть 21-му році, віддать, силовикам і всім контролюючим органам не було ввогуле ніякої справи до стендап-коміків. Бо 20-й год, менавіта восень, мне падаецца, це саме такі
росквіт стендап-камедіі ў Беларусі, бо вельмі шмат комікаў жартавалі пра палітыку, бо там, ну, камон, там рэпрэсіі, затрыманні, там краналі амаль кожнага, там у кожнага там сябар, родзіш, ці сам ён там на суткі трапляў, і, вядома, без гэтага немагчыма было. І людзі з гэтага жартавалі, вядома, нават вельмі смела жартавалі. Там зараз такое немагчыма выявіць на тэрыторыі Беларусі, але першыя такія званочкі, калі там нават нейкія там ябацькі ў сваіх пабліках пачалі там звяртаць увагу на комікаў, гэта ўжо было восень 21-го года. На той момант я ўжо не выступаў, ўжо збіраўся з'язджаць. Але там таксама была вельмі смешная сітуацыя, што было одно мерапрыемства, якое праходзіла у кафетэрыі Барысаў арэны. І, карацей, там нейкая ябацька, ну, там, я ўжо не памятаю хто, такая побачила, што там быў нейкі комік на афішы, якога затрымлівалі. Яна такая, типа, напісала гневны такі пост, там, типа, вось, звярніце ўвагу, гэты БЧБшныя мразі там свае канцэрты ладзяць. Мала таго, што там ладзяць канцэрты, там так яшчэ і цэлую Барысаў арэну знялі. Там весь стадыён, я хацелася ей напісаць, што беларускі стендап пакуль яшчэ не збірае стадыёны, што гэта кафешка ўсяго толькі. Але, ну, гэта быў такі першы званочак, і, ў прынцыпе, у гэтай актыўнай грамадзянінкі атрымалася, ну, мерапрыемства адменілі. І нават некаторых комікі пазней там хадзілі нейкія органы, так скажем. Калі ты прыняў рашэнне выехаць з Беларусі? Я, насамрэч, был у Грузіі, здаецца, гэта быў канец верасня 21-го года. І акурат тады адбылася гісторыя з Дзельцарам. І я калі ўжо зразумеў, што людзей саджаюць проста за каментары, там літаральна нават такія неабразлівыя, просто там, фактычна проста людзей, які там маглі спачуваць там самому Зельцару, за гэта затрымліваюць просто там за набор тэкста, якім таксама і я займаюся, ну, у сэнсе у Твітары. Я зразумеў, ну, як бы весці актыўна Твітар, гэта ўжо вельмі небяспечна. Я нават ужо на той момант думаў, што, магчыма, ўжо з Грузіі не варта вяртацца ў Беларусь, хаця у меня была такая просто фактычна адпачынак туды з'ездзіць. Там ехаў там без рэчаў, такія, ну, ўсё жыццё. Но па вяртанні ў Беларусь я ўжо, в прынцыпе, прыняў рашэнне, што, ну, типа, ўжо такія пэўныя чырвоныя сцяжкі расстаўленыя, што ўжо, ну, тут уже ідзе справа пра сваю бяспеку, што ўжо хіба лепш з'ехаць. Раскажы пра ўз'яднанне са сваім сабакам Цацу. Праз 1,5 года, да? Так, праз 1,5 гады. Ну, все добра, яна тут. Ну, просто трэба было вывесці сабаку, бо яна там жыла з чужымі людзьмі, яе там даглядалі, але тым не менш, ну, все роўна гэта не той узровень заботы, там, вядома, і меддагляд быў не той, які патрэбны, і ўсё астатняе. Ну, ты просто не можаш дыстанцыйна праверыць там дакладна, ці там за гэтым сабакам зглядзець так, як трэба, ці не. Ну, у выніку атрымалася, ну, гэта было так з прыгодамі, бо гэта быў акурат перыяд, калі зачынілі Брэст, застаўся адзіным гэтым месцам, дзе можна было на легкавушкі пераехаць, фактычна. Велізарныя чэргі, там халера што адбываецца, акурат там паралельна там гэтыя затрыманні на мяжы, там увогуле поўная жэсць. І там некаторы момант там людзі проста не хацелі займацца перавозам сабакі, а тыя, хто гатовыя былі гэтым займацца, там называлі такія сумы там заоблачныя, там, ну, там кшталту там 400 евро хацелі просто за тое, каб з Брэста перавезці сабаку ў Тэресполь. Там, типа, ну, гэта была ўвогуле нейкая жэсць. Там, ну, у нейкі момант я там нават, да,
стрижака звярнуўся, кажу, типа, я разумею, што гэта не ваш профіль, а можете мне, можа, есть магчымасць эвакуаваць сабаку з Беларусі? Типа, мы, ніяк не можам. Он сказаў, што неяк так дапамог знайсці людзей, якія, в прынцыпе, у тэме. Яны там далі некалькі парадаў, но ўсё ж таки атрымалася сабаку вывезці за меншыя сродкі і нормально, все. Ты можаш расказаць, як яна цябе сустрэла? Вось яна цябе не бачыла 1,5 гады. Яна цябе бачыць. І што? Ну, слухай, я было такое падарожжа 15-гадзіннае, там вось фактычна з чужым чалавекам. Яны яшчэ прыехалі ў Варшаву ўначы, там, типа, 3 гадзіна ночы, калі яна звычайна спіць. Яна такая была вельмі сонная, яна яшчэ не аддупляла, бо звычайна, калі там мы з ёй там не бачыліся па некалькі месяцаў, яна там літаральна, сорі за падрабязнасці, але калі там мяне там бачыць, яна літаральна пісалася ад шчасця. Типа там такая сабачая фізіялогія. Ось, ну, гэты раз яна такая не адразу зразумела, што адбываецца, бо там доўгі час жыла з чужымі людзьмі, але так 3 хвіліны я спатрэбілася, каб уключыць гэтыя ўспаміны. Канфлікт у байполя. Гэта смех ці слёзы? Смех пра слёзы. Ну, гэта той прыклад, калі не толькі улады робяць нейкія факапы і даюць нагоды пасмяяцца з іх, але вось і прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці факапяць, таксама даюць нагоды пасмяяцца з іх. Але як ты лічыш, вось калі такія драматычныя падзеі ператвараюцца ў анекдоты, гэта окей? Ну, хотелось бы, что все ж таки структуры, на якія ты там спадзяешся, даў нейкі запас даверу да іх, каб такого ўвогуле не адбывалася. Бо все ж таки мы там кажам пра план перамога, і все ж удзельнікі якога, знаходзячыся ў Беларусі, вельмі рызыкуюць, мякка скажам. Хацелася, чтобы у такой арганізацыі таких праблем не было. Ну, але, на жаль, маем, што маем. Дзе фігуруюць грошы, заўсёды нейкія спрэчкі рана ці позна ўзнікаюць. Зараз у Беларусі ўвогуле вельмі трагічныя часы, напэўна, самыя трагічныя за апошнія 30 гадоў, як мінімум. Вось у такія часы наколькі дарэчна жартаваць? Ну, слухай, трэба мець пазітыўны склад розуму і ўвогуле пазітыўна рэагаваць на пэўныя моманты і шукаць пазітыўнае нават у негатыўным. Ну, я жыву з гэтымі думкамі і разумею, што існаваць рэжым там заўсёды вечна не будзе. Мне там, прынамсі, не 70 гадоў, все ж таки Беларусь без Лукашэнкі, я маю надзею, фізічна все складаецца так, што я яшчэ пабачу. Ну, шкада, што ёсць людзі там ва ўзросце, якія, магчыма, гэтага не пабачуць. Ну, але спадзяюся, што нават і Зенон Станіславович пабачыць. Хто з беларускіх грамадскіх дзеячоў, палітыкаў выклікае ў цябе павагу? Зенон Станіславович, вядома. Слухай, я спрабую неяк так ўжо не негатывіць, там уже глобальна. Калі я бачу, што ёсць нейкае там дзеянне, якое прыносіць карысць, там, то павага да гэтых людзей не губляецца. Так што у гэтым вечным споры Ціхановская ці Зенон я з павагай стаўлюся да абодвух, бо кожны робіць добрае ў сваёй справе, але, і, на жаль, кожны і касячыць таксама. Так што все мы людзі, гэта таксама нармальна. Твой допіс. Калі доўга назіраць за новай беларускай апазіцыяй, то можна заўважыць, як яна ператвараецца ў старую беларускую апазіцыю. Можаш распавесці, што менавіта ты тут маеш на ўвазе? Я за палітычным жыццём Беларусі сляжу вельмі даўно. Як мінімум з якой-небудзь 2006-го актыўна ўжо як сам удзельнік, як такі назіральнік умоўны, можа, нават і з 2001-го яшчэ выбары памятаю. Ну і перыядычна ўсё ж такі адбываюцца такія працэсы, што прыходзяць новыя людзі,
якія там крытыкуюць старую зажаўшуюся апазіцыю, ці там кажуць, што там умоўна мы будзем рабіць все па-новаму, там не ведаю, там 2010 год, там з'яўлення гавары праўду, нового актыва. Пазней там ужо праз 5 год там гавары праўду становіцца такой же. Там, я без крытык, я просто констатую факт, што ўжо становіцца на одну ступеньку з тымі, каго яны ці самі крытыкавалі, ці альтэрнатыву прадастаўлялі. Ну, тое ж самае адбываецца і вось у 2020 годзе. Прыйшлі новыя людзі, новы актыў, гэта вельмі крута, але часам гэта таксама, ну, калі немагчыма неяк ужо вельмі хутка перамагчы рэжым, все роўна гэта все скатываецца да нейкай барацьбы эмігранцкай такой, на жаль. Ну, не на жаль, я кажу, на жаль, што перамены не адбываюцца хутка. Для многіх людзей вось збоку падаецца, што вось акурат такі апазіцыя, нават новая, таксама старэе і становіцца старай. Хаця гэта не адмяняе таго, што кожны все роўна робіць добрую справу. Вельмі стары ён апазіцыянер ці больш новы. Ці ёсць у Беларусі хтосьці, хто мог бы пайсці шляхам Уладзіміра Зеленскага з гумарыстам у прэзідэнты? Мне падаецца, увогуле любы чалавек адэкватны, больш-менш можа замяніць Лукашэнку. То есть гэта сістэма, якая пабудаваная на адным чалавеке, не павінна так працаваць. Я лічу, што ўсё ж такі сістэма павінна працаваць так, каб чалавек там нават не павінен быць там эканамістам і спецыялістам ва ўсіх сферах, якім сябе лічыць там Лукашенко. Там, ну, господи, як бы Лех Валенса был электрыкам, тым не менш змог кіраваць краінай, нічога ў гэтым дрэннага не было у яго кіраванні глобальнага. Так што я думаю, ну, шчыра пакуль што такіх вось персон я не бачу, канкрэтна кагосьці назваць, але я думаю, у кожнага беларуса свядомага ёсць і шанец, і задаткі для таго, каб кіраваць краінай. А ці беларусы прагаласавалі б за гумарыста? Падаецца, беларусы ўжо і за чорта гатовы прагаласаваць, калі яно спрацуе. Прапаганда вельмі часта называе Зеленскага клоунам. Як ты думаеш, гэта што? Гэта зайздрасць? Гэта жаданне ўкалоць? Ну, вядома, што гэта такі ж гісторыя пра таго ж латушку-лахушку, блин, просто абразы, вось і ўсё. Типа, ну, камон. Гэта вельмі такія нізкія прыёмы, якія ўвогуле мяне не здзіўляюць. Ведаеш, зараз ва ўкраіне вельмі шмат такіх ксенафобскіх жартаў пра беларусаў. Як ты да гэтага ставішся? На пачатку, калі я гэта бачу, я быў вельмі здзіўлены. Я быў заўсёды такой жыў з такім разуменнем, што типа, блин, што Украіна гэта Беларусь, у якой атрымалася, і заўсёды там добрае стаўленне было для беларусаў, кшталту там былі нейкія і арганізацыі былі там падобныя, заўсёды былі нейкія там супрацы са СМІ, там яшчэ там праваабарончымі арганізацыямі і ўсё астатняе. І я думаў, што калі ты жывеш сваім там нейкім такім мірку, то табе падаецца, што ўсё ж такі, калі там твоё кола знаёмых, як маё, напрыклад, там украінцаў там нармальна ставілася да Беларусі, што так яно і выглядае ва ўсіх агулам. Ну, ўсё ж такі паказалі гэты прыклады з негатывам да беларусаў, што ўсё ж такі бывае не заўсёды так. Ты мне так, ведаеш, расплюшчыла вочы на тое, што там хтосьці нам будзе дапамагаць или яшчэ штосьці, што мы, беларусы, акрамя саміх сабе, нікому не патрэбныя. Што ўсё ж такі тое, што будзе ў Беларусі, якія змены надыдуць, гэта ўсё выключна ў нашых руках. Будуць украінцы, вядома, якія будуць нам дапамагаць і нас падтрымліваюць і зараз, і тады, але глобальна все залежыць толькі ад нас. Зараз будзе невялікі блок, я буду называць прозвішча, а ты будзеш казаць тваё стаўленне да гэтай асобы. Святлана Ціханаўская. Чалавек таксама выклікае павагу, і гэтая яе гісторыя
таго, як яна стала кандыдаткай, як яна стала ўвогуле прыйшла ў палітыку, гэта, вядома, такая галівудская, не менш, чым гісторыя з Зеленскім. І, ну, павага, ну і все ж таки мне чалавека часам бывае шкада, што праз тое, што мне падаецца, ей вельмі цяжка бывае. Вось з гэтым усім спраўляцца, з мужам за кратамі і з дзецьмі. Ну, але спадзяюся, што ёй не так цяжка, як я думаю. Валера Цапкала. Ой. Ну, чалавек сам себе дыскрэдытаваў. Падаецца, весь той негатыў, які ён да сябе атрымлівае, ну, гэта выключна яго заслуга. Вадзім Пракоп'еў. Ой, ну гэта такі беларускі Арестович. У тым плане, што, ну, шмат кажа, часам кажа вельмі прыгожа, але, на жаль, не заўсёды гэта супадае з рэальнасцю. Пол Каліноўскага. Рэспект, уважуха пацанам, нават не гледзячы на тыя там касякі, якія перыядычна ўсплываюць, там всякія гэтыя цёмныя гісторыі, як мінімум яны, акрамя таго, што яны там змагаюцца за Украіну, ну там можна казаць там і за Беларусь таксама, але як мінімум у медыйным плане яны робяць вельмі добрую справу тым, што паказваюць украінцам і ўсяму свету, што глобальна беларусы супраць вайны, і на сваім прыкладзе гэта паказваюць. Джэпсенкоў. Добра стаўлюся. Слухай, ну, я з павагай стаўлюся для людзей, якія займаюцца гумарам, і нават у такім абмежаванымі сродкамі, як толькі Твіттер, напрыклад. Ўсё ж такі няма такіх жывых выступаў. Але ён вельмі ўдала і трапна жартаваў там падчас пратэстаў 2020 году. Таксама было прыемна за гэтым наглядаць. Але, мне падаецца, з часам, асабліва зараз, на жаль, гумару становіцца ўсё менш. Я ўсё ж такі падпісваўся на Мішу Джэпсенкова як на аднаго з самых дасціпных твітарскіх. Маргарыта Лёўчук. Нормально стаўлюся. Ну, кшталту, я, на жаль, мне неяк мала трапляецца, я там гумарыстычны контент, я не магу яго неяк ацэньваць проста праз тое, што я там, ну, проста неяк не трапляецца. Яна вельмі файная ў жыцці, мы там учора з ёй выпадкова сустрэліся там у бары там па трындзелі. Яна амаль зямлячка са Страдзічаў, гэта недалёка ад Брэста. Так што вельмі пазітыўны чалавек, які вось сваім такім пазітывам зараджае другіх, калі ты побач. Наталія Эйсмонт. Ой, ну што тут выклікае? Толькі рука-твар, вось, адзінае, што, типа, чалавек рэжымны, як і ўсе, так што крінж, што тут можа яшчэ выклікаць. Тебе ёсць сантыменты да Брэста? Ёсць да людзей, да сяброў, якія там засталіся, але у Брэста вельмі хапае пра сваіх праблем, такіх нейкіх, ад якіх мяне трыгерыць, на жаль. Калі там ўсё жыццё пражыў і спрабую жыць дзе-небудзь яшчэ, ты гэтыя праблемы Брэста заўважаеш яшчэ больш. Для людзей, якія там ўсё жыццё пражылі, і, в прынцыпе, ім там нічога новага і не хочацца там даведвацца, ім все ок, там, магчыма, ім і ок, але мне не ок. Я там ведаю мінусы Брэста, і я, блин. Давай пра гэта паговорым. Што цябе засмучае? Ну, слухай, Брэст, у многіх ёсць такі стэрэатып, што такое ўяўленне, што Брэст гэта там другая гародня, так, што типа там прыязджаеш, там такая нейкая простое, што Брэст на мяжы яшчэ бліжэй, чым Гродна да Еўросаюза, што ён такі вельмі нейкі еўрапейскі горад і все такое. Ён, магчыма, там павінна быць нейкая такая таксама беларускасць, якая ёсць там у Гродна. Насамрэч гэтага ўсяго няма, гэта
вельмі русіфікаваны горад, хаця вельмі дзіўна. Гэта я ніколі гэтага не мог зразумець, чаму так. Гэта, ну, калі там людзі кажуць, што там Гомель русіфікаваны самы, там, умоўна, там, ці там Віцебск, Брэст там не вельмі адстае ад гэтага. Ну, плюс у Брэста у яго, слухай, няма нейкай такой ідэалогіі, як у ўсёй краіне няма такой глобальнай ідэалогіі. У Брэсце увогуле няма нейкай такой глобальнай сваёй фішкі, такога, што можна было бы там выдаць за брэнд горада. То бок там умоўна ёсць там Брэсцкая крэпасць, мека для ватнікаў, там ёсць там вуліца гэтых чугунных якіх гэтых ліхтароў, якая ў нас там на Гоголя знаходзіцца. Ну, гэта проста нейкі крынж для мяне. Я проста не разумею, як там можна у беларускім горадзе там ставіць гэтыя там, што там стаіць, гэта чугунная карета выкаваная, там, на якой напісана там, какой русский не любит быстрой езды, блин. Ну, і вось такія рэчы там мне заўсёды выбівалі там в гэтым плане. Плюс да ўсяго у меня такі нейкі злом быў у пэўны час. У годзе 2014-15 я працаваў на Еўрарадыё, але я быў яшчэ такім рэгіянальным корэспандэнтам. Брэсце часта рабіў нейкія апытанкі вулічныя, там, ну, просто на дыктафон. І 14-15 год, ну, гэта, вядома, хіба не галоўная там павестка, гэта тое, што ва ўкраіне адбываецца. Там, і вельмі шмат пытанняў былі звязаны з гэтай тэмай. Нават калі яны не былі звязаны з гэтай тэмай, ты просто ідзеш там да людзей запытваць. Я просто ў шоку ад таго, колькі ў нас просто па вуліцах ходзяць ватнікаў. Гэта было, прычым, розных узростаў, там, і дзядулі, і бабулі, і, там, і моладзь, там, і 30-гадовыя, 40-гадовыя. Там, ну, просто настолькі людзі былі пад нейкай такой расійскай прапагандай вот гэтай павесцы. Меня гэта шакавала, бо ну, калі ты там жывеш зноў жа сваім там гэтым бурбалцы свой інфармацыйны, там твоё кола сяброў такое будуецца там з адных людзей, якое сваё меркаванне, ты так і думаеш, што типа, ну да, все людзі такія нармальныя. Раскажы пра свой досвед працы на брэсцкую абладміністрацыю, як цябе звольнілі праз латушку. Быў перыяд, калі там 2009 год сядзеў без працы я. А калі ты сидзіш без працы, то ўвогуле сумна. А калі ты сидзіш без працы ў Брэсце, гэта асабліва сумна. Бо ў Брэсце ўвогуле рынок працы заўсёды быў такі вельмі скудны, вельмі штосьці нармальна было цяжка адшукаць. Неяк штосьці мне неяк падкінулі такі варыянт. Можна папрацаваць у канцэртным зале. Типа, ёсць там, адчыніўся новы канцэртны зал, і там шукаюць чалавека. Там без нейкіх такіх асаблівых скілоў сяму навучаць. Я такі, што за праца? Гэта быў тэхнік сцэны, то бок, ну, але дзяўчатам я казаў, што я асістэнт гукарэжысёра. Ну, тэхнік сцэны гэта глобальна там гукарэжысёр налаштоўвае гук, а ты там подкручиваешь микрофоны на сцене. Так что, в принципе, могу сказать, что я на сцене с 2009 года. Хоть там не вельмі шмат грошай плацілі, там, але гэта быў такі, ведаеш, нармальны часовы варыянт. Правда, гэты часовы варыянт зацягнуўся амаль на 3 гады. Ну і, вядома, я там пагадзіўся на гэту працу, але пазней там аказалася, што гэты канцэртны зал не проста там нейкі там умоўны ДК, ці там філармонія, што гэта канцэртны зал фактычна пры аддзеле культуры брэсцкага аблвыканкама. Ну, плюс да ўсяго, я сябе апраўдаю тым, што гэта быў 2000... Я працаваў з 9 па 12 год. Это былі акурат часы, калі міністрам культуры быў Латушка. І былі пэўныя такія спадзевы. Ўсё ж такі там Латушка быў такім, ну, прынамсі падаваўся нейкім такім прагрэсіўным палітыкам. Ось. І, ну, з добрым стаўленнем, як мінімум, да ўсяго беларускага. Но ўсё ж такі было вельмі шмат крынжа на гэтай працы, бо ўсё ж такі, невзіраючы на то, што там было шмат нейкіх канцэртаў, цікавых спектакляў, якія там ўсё гэта на халяву глядзеў, там 30% таго, што там адбывалася, гэта быў поўны крынж, агратрэш, нейкія ўрачыстыя афіцыйныя мерапрыемствы. І такое першае, такі
Першы трэш, які я такі ўбачыў, гэта калі нас заставілі там, працавалі на нейкім мерапрыемстве, агучвалі нейкі там, не ведаю, фестываль там фальклорнай музыкі, там, ну, там, не фальклорнай, народнай музыкі, то бок там сялякі гэты паўаматарскія калектывы, ну, такі поўны трэш. І пасля гэтага нам типа накрывалі паляну тым, хто там працаваў на всім гэтым. І на гэтай паляне прысутнічаў Константин Сумар. Гэта тагачасны кіраўнік вобласці, ну, то бок прадседатель Брэсцкага аблвыканкама. Сам па сябе вельмі мемны чалавек, які там перыядычна там ствараў, ну, пра свае факапы ствараў, там нагоды пасмяяцца з яго. Ну, вось той момант, гэта там працаваў, можа, месяц ці два. І мы сидзім за гэтае застолле. Фішка была ў тым, што гэта мерапрыемства праходзіла не ў Брэсце, нас кудысьці там выклікалі падгучыць нейкае мерапрыемства в іншым нейкім раённым цэнтры. Але, ну, з'ехаць адтуль немагчыма, бо ця завезлі там недзе, ці прыходзіцца там сядзець. Вось. Ну, карацей, там налівалі, быў там нейкі алкаголь, я там взялся там трошкі віна, і стае Сумар, мы там за адным столом там все разам, там вялікія і гэтыя калектывы, нейкія чыноўнікі, і вось тэхнічны персанал. Мы сидзім, стае Сумар і такі, ну, там, давайте выпьем наш першы тост там, за тое, што мы там все разам сабраліся, штосьці такое умоўнае выпівае. Пазней, так, давайте выпьем там другі там тост, каб там часцей збірацца, там, ну, штосьці такое. І такі стае ў трэці раз. Для тых, хто не п'е і не ведае культуру піція, што трэці звычайна п'ецца за любоў. Ось, там у пэўны сэнс ён таксама піў за любоў. Ён, карацей, устае такі, ну, давайте зараз вып'ем за чалавека, які так шмат робіць для нашай вобласці. Ну, што в вобласці? Ввогуле так шмат робіць і для Беларусі, для яе культуры. Давайте вып'ем за Александра Григорьевича Лукашенка. Я такі стаю з гэтым кубкам віна і такі, типа, так, за гэта я дакладна не буду піць. Я там штосьці зрабіў выгляд, што я там паперхнуўся і штосьці такое, типа, не, зараз не магу, і адстаиваю. Такі. Першы раз мяне хацелі звольніць у 2011 годзе. Гэта акурат былі маўклівыя пратэсты праходзілі. Я на той час ужо супрацоўнічаў з незалежнымі медыямі, як фрылансер. Мяне там з камерай і забралі на адным з гэтых пратэстаў, але там вызвалілі пазней без складання пратаколаў, але тым не менш дадзеныя перапісалі, все гэта пайшло на працу. І як пазней мне распавядалі, пытанне пра маё звальненне асабіста разглядаў Сумар, типа, даў загад, што, як мне казалі, было нейкае паседжанне там усіх кіраўнікоў аддзелаў, там, ну, там у горадзе ЧП адбываецца, там кожны там тыдзень людзі збіраюцца, там Брэст быў даволі актыўны па маўклівым пратэстам, там да 1000 людзей выходзіла, да 1,5. І яны там не ведалі, што з гэтым рабіць, там такіх пратэстаў у Брэсце, здаецца, на той момант яшчэ не было. Ну і ў выніку там штосьці Сумар там кажа, і такі, як мне перадавалі, устае і кажа, што, блин, трэба, каб гэтыя пратэсты прымаць нейкія меры, трэба, ось, кажуць, што там і людзі-бюджэтнікі туды ходзяць, трэба з імі разабрацца, бо нельга, каб людзі там і працавалі на нашу краіну, типа, на дзяржаву, і яшчэ там з ёй, там, типа, пратэставалі штосьці такое, і падымае, нібыта, гэтага тагачаснага кіраўніка культуры па вобласці. І кажа, там, ось, вас гэта асабліва тычыцца, ёсць там у вас адзін, якога там затрымалі, типа, ну так, наўпрост намекнуў. І як мне тады распавядалі, гэта было для мяне на самом деле такім шакавала, бо я не чакаў такого, ну, даволі мужнага ўчынка ад гэтага чалавека, бо ён такі звычайна, ну, выглядаў звычайным кар'ерыстам такім. Ён за мяне заступіўся, насамрэч, ён такі проста Сумару пачаў пярэчыць, ну, там не пярэчыць, а просто сказаў, ну, такую нармальную фразу, што у мяне да гэтага чалавека, як да працаўніка, няма прэтэнзій, я не ведаю, за што яго трэба звальняць. Ну, я так разумеў, што застаюся на гэтай працы да наступнага касяка. То бок мне ўжо сказалі, што, ну, гэта як бы кітайскае папярэджанне, што будзе яшчэ нейкі касяк, тады ўжо дакладна звольнім. Ну, і наступны касяк, праўда, наступіў толькі праз год. Карацей, у меня было шмат сяброў, якія вучыліся на гістфаку брэсцкім. І мне проста адзін сябар кажа, слухай, тут да нас ва ўнівер прыязджае Латушка. Я такі, блин, прикол. Я ведаў, што Латушка прыязджае у Брэст, ну, тому што працую ў культуры афіцыйна.
Я не ведаў, што ён прыязджае в універ. Я кажу, а што будзе? Кажу, он там збіраецца з намі правесці нейкую сустрэчу са студэнтамі. Нам сказалі, што там можаце рыхтаваць пытанні, ніякай цэнзуры няма, можаце любыя пытанні задаваць. Я такі падумаў, ну гэта можа насамрэч цікава атрымацца. Ну, типа, прыйсці на гэта мерапрыемства патаемна, паглядзець, якія студэнты там пазадаюць пытанні, што з гэтага атрымаецца. Бо трэба разумець кантэкст, што Латушка, калі быў міністрам, я зараз не буду там дифірамбы спяваць, але просто по фактам скажу, што гэта он такі быў сярод гэтага чынавенства ўсяго фактычна такой не то што белай вароны, уже амаль празрыстай вароны, такой, беларускамоўны, там малады, там і даволі такі актыўны, які там даваў такія больш-менш нармальныя каментары. Я разумеў, што в прынцыпе з гэтай сустрэчы можа штосьці атрымацца нейкая такая дзяжурная сустрэча студэнтаў з чыноўнікам, а можа нейкая цікавая гутарка. І просто калі будуць нейкія цікавыя пытанні, то можна будзе пазней зрабіць такі рэпартаж з кшталту, пра што студэнты запытывалі там міністра. Типа. Ну, выніку я напісаў гэты матэрыял, прыйшоў на гэта мерапрыемства, там зрабіў 3 здымкі, включыў дыктафон, сам ніяк не ўдзельнічаў, так уціхара сядзеў, просто глядзеў, што адбываецца. І сапраўды атрымалася вельмі так цікава, і напісаў матэрыял, ён ввогуле не быў негатыўным, ён такім даволі пазітыўным быў у тым плане, што типа, ось ёсць адэкватныя чыноўнікі ў нас і могуць адказаць на нармальныя там пытанні. Ну, карацей, гэты матэрыял я штосьці яшчэ не паспеў апублікаваць. Як мне тэлефануе моя начальніца, я такая: Міша, што ты опять натварыў? Я такі, здаецца, нічога, што здарылася. Нам там патэлефанавалі зверху, сказалі, што ты там прыпёрся ва ўнівер, там, типа, прыйшоў на сустрэчу з Латушкай, там штосьці правакаваў яго, задаваў там нейкія негатыўныя пытанні, там, типа, пазней напісаў нейкую там артыкул негатыўны, там, і што? Я кажу, што за зламаны тэлефон увогуле? Ну, карацей, што адбылося? Я да канца сам не разумею логіку чыноўнікаў, але, карацей, адміністрацыя універа заўважыла, што прысутнічае на мерапрыемстве нейкі чувак, не свой, нібыта. Яны параспытвалі, хто такі, даведаліся, што там журналіст незалежнага выдання, што яны там, незалежны, значыць, там, апазіцыйны, БНФаўскі, значыць, напіша штосьці негатыўнае, Ну, і просто на той момант матэрыял яшчэ нават не выйшаў, Яны там зрабілі самі нейкія высновы, падумалі, што все, капец, как мы маглі такое дапусціць. Кудысьці там паскардзіліся, пра гэта, вядома, даведаліся, і там паскардзіліся на мой аддзел, і мне, кажется, в выніку сказалі, ну все, мы тебе звальняем. Хаця, гэта была такая сітуацыя, глобальна. Майго такого нейкага касяка не было, але просто гэта ўжо такі, як снежны ком спрацавала, што ёсць у нас уже такі чувак залётны, трэба яго звольніць. Но гэта вельмі добра, яскрава паказвае, як працуе вось гэтая логіка чыноўнікаў, як яны вось сапраўды там трасуцца, баяцца там штосьці зрабіць не так. Чаму ў 20-м Брэст апынуўся самым баявым горадам Беларусі? Быў ужо такі бэкграунд 17-го году гэтых пратэстаў нетуніяцаў. Все ж таки Брэст быў актыўна, даволі ўся краіна пратэставала, але Брэст вельмі актыўна пратэставаў, то все ж таки у Брэсце вельмі шмат было людзей, якіх там дзяржава называюць туніяцамі, якія там зараблялі грошы неафіцыйна. Бо нармальныя працэсы у горадзе, дзе няма нейкіх такіх прадпрыемстваў буйных, і людзям прыходзіцца там і ў Польшу ганяць, і ўсё астатняе. 17-й год плюс паралельна, не памятаю ўжо з якога, 17-го ці 18-го ў Брэсце актыўна пратэставалі з нагоды будаўніцтва гэтага акумулятарнага заводу. Таксама ўжо быў такі пэўны падмурак, і там уже таксама кожны там панядзелак збіраліся людзі, кармілі гэтых галубоў. Ну, 20-й гэта ўжо гэтыя чыннікі спрацавалі ўжо цалкам, калі ўжо выйшла і далучылася яшчэ больш людзей. І так уже пратэставалі людзі, якіх там перыядычна там затрымаюць нейкага там Петрухіна, Кабанова, ось, окей, але все роўна затрымаюць, вызваляць. А все роўна быў пэўны такі актыў людзей, якія стала хадзілі на гэтыя пратэсты. Твой твіт. Ненавіджу стэрэатып пра тое, што ў Брэсце адныя кантрабандысты. Асабіста ведаю адтуль людзей, якія ніколі не вазілі цыгарэты ў Польшчу. Так? Абодвух.
Я ведаю, што ты сам прамышляў. Можаш расказаць пра гэта? Блин, ну я зараз жыву ў Польшы, мне будзе неёмка расказваць пра тое, як я зарабляў грошы на падманваючы польскіх памежнікаў. Ну слухай, Ўжо тэрміны даўніны выйшлі, я думаю, все. ну, але рукі памятаюць. Ну слухай, у меня насамрэч ёсць да сябе з гэтага плану прэтэнзія, што я, в прынцыпе, я разумею людзей, якія гэтым займаюцца, чаму яны гэтым займаюцца, бо глобальна у Брэсце вельмі цяжка зарабіць грошы. Рана ці позна ты да гэтай думкі прыходзіш. Прабач. Ну, в маім выпадку было такое, што я был 12-й год, у меня не было такіх нейкіх прычынаў гэтых глобальна займацца, у меня не было там... Все было нормально з грашыма, але неяк так чыннікі, все так склалася, у меня з'явілася машына, там не так давно там, здаў на правы, там заўсёды у меня была віза шенгенская, там ёсць у меня сябар, там, які у гэтай тэме быў. Ну, карацей, все так склалася, што акурат мне вось тады звольнілі з гэтага праз гэтую сітуацыю з латушкам, стала яшчэ больш вольнага часу, ну, типа, камон, ты там журналіст-фрілансер, часу да халеры. Куды яго падзець? Ну, можна на гэта. Ну, просто нічога ў гэта не ўкладаў, акрамя цыгарэт у машыну. І, ну, типа, паехаў першы раз з корешам, ну, ведаеш, ён яшчэ такі кажа, блин, ці такая машына, яна такая нетыповая для кантрабанды, типа, давай шмат не будем класці, я не ведаю, дзе хаваць, давай пакладзем 8 блокаў. Типа, засунули 8 блокаў, гэта 80 пачкаў цыгарэт, правезлі, атрымалі там грошы, там все атрымалася. Ну, у выніку там умоўна недзе такі заробак ад усёй паездцы $100. Я такі думаю, блин, хочаш сказаць, што я вось пасядзеў 4 гадзіны ў машыне на мяжы і за гэта атрымаў $100, блин, думаю, ніфіга сабе. Гэта атрымліваецца, і гэта за тое, што паклаў у машыну 8 блокаў, а гэта калі пакласці 20 блокаў, атрымаецца $250. Ну, наступны раз паехаў, паклаў 20, атрымаў $250. Я такі думаю, вау, так што? У меня яшчэ была машына, тады яшчэ былі абмежаванні для машын, якія на бензіне ці дызелі. Можна было раз 8 дзён толькі ездзіць. Я такі разумеў, што раз 8 дзён, гэта 4 паездкі ў месяц, гэта можна $1000 атрымліваць. Я так думаю, блин, ну і просто на гэта садзішся як на наркотык. Ну, да тых часоў, калі першы раз тебя не загоніць на яму і не атрымаеш штраф, тады гэта трошкі цябе прыземляе. А ты атрымліваў штрафы? Вядома. Але просто першы свой штраф я атрымаў, калі ўжо праездзіў больш за паўгады. Я просто быў упэўнены, што я нейкі фартовы, што меня гэта ніколі не закране, таму я такі ганяў, быў шчаслівы. Ну, атрымаў штрафы так, але гэта з першым штрафам тебе ўжо все становіцца, уже пачынаеш інакш на гэта глядзець. А колькі штраф быў, памятаеш? Ну, слухай, ну, 12-й год тады былі штрафы, насамрэч, не вельмі вялікія. Пазней у 13-м годзе я застаў перыяд, калі штрафы павысіліся ў 2 разы. І гэта адразу адбілася, ну, на мэтазгоднасці ўсяго працэсу, што, типа, ну, камон, ты зарабляеш столькі же, а рызыкуеш больш. І, ну, штраф там штосьці... Я вёз 21 блок, знайшлі ў машыне, загналі на яму, знайшлі 14 блокаў, 7 яшчэ не знайшлі. То бок я там яшчэ гэтыя 7 прадаў. Ну, просто попаў па грошах я штосьці на $100, типа, такое. Ну, типа, гэта не шмат было. Это былі вельмі такія лагодныя часы, такое, типа, ну, крыўдна, $100 згубіў, але, типа, да гэтага паўгады ты ад'ездзіў, там, типа, все норм. Ну, былі такое, так скажу, занятак вельмі спецыфічны. Разумею людзей, якія, чаму яны гэтым займаюцца, але гэта дакладна там развіццём самого сябе не займаешься, толькі развіццём сваіх нейкіх скілоў кантрабандысцкіх і ўсё. Там гэта, на жаль, мяжа, і вось гэта чаканне ў мяжы, гэта часцей за ўсё, гэта ўсё ж такі нейкая такая чалавечая дэградацыя, і часам у людзей праяўляецца максімальна нейкія такія негатыўныя рысы. Там, вось, там гэтыя ўсе сваркі за чаргу, там, гэтыя там сваркі паміж сабой гэтых кантрабандыстаў. Ну, были забавные истории. Есть одна такая коротенькая, могу распавесці. Давай. Мы, карацей, 12-й год,
Во Львове праходзіць музычны фестываль Захід-фест. Тады там Міхалок з ляпісам у лепшай сваёй форме, Крамбамбуля і там яшчэ, здаецца, нейкі беларускі гурт. Ну, было зразумела, што шмат беларусаў туды паедуць. Мы з сябрам вырашылі таксама ехаць, але падумалі, навошта ехаць там аўтобусам парыцца, давай паедзем на машыне на сваёй. І узнікла у нас геніяльная ідэя, што паехаць з Брэста не напрамую на Львоў, а праехаць праз польскую мяжу. Ну, гэтым логікі такой глобальнай няма, то есть лагістычна гэта аднолькава трэба ехаць, але ты на Польшы тебе трэба праходзіць две мяжы, і польскую, а пазней украінскую. І, ну, то бок ты згубіш час на гэтай мяжы болей. Але ў гэтым ёсць логіка, калі ты кантрабандыст, ты збіраешся закінуць цыгареты, зарабіць там свае $250, і пазней ехаць во Львоў іх прапіваць. Ну, типа, так значна цікавей і прыемней. Мы так і зрабілі, мы праехалі, скінулі цыгарету, зарабілі грошы, паехалі на польско-украінскую мяжу. І гэта былі часы, ну, там, да тэлеграмаў да чата ў тэлеграме далёка. І наша была вялікая памылка, што мы проста ніяк не прабілі, якая сітуацыя на мяжы і што там увогуле, куды мы едзем. Проста едзем кудысьці ў невядомае месца там. І мы прыязджаем і проста шакаваныя бачым велізарную, можа, на 7 кіламетраў, типа, чаргу з аўтамабіляў такія. І там яшчэ такая дарога, ну, такая двухкалеюка, то есть там, типа, туды і назад, і яшчэ сплошная лінія, типа. І мы такі становімся ў гэтую чаргу, типа, ну, то бок абагнаць мы яе не можам, бо будзем парушаць правілы. Становімся, падыходзім да мужичкоў, які там стаяць украінцы, кажам, а што здарылася? Яны кажуць, сэнсе. Я кажу, чаму такая чарга? Яны кажу, ну, тут звычайна так, типа. І мы такія, блін, а за колькі пройдзем? Ён такі, ну, калі пашасціць, то за суткі пройдзем. А мы ехалі у першы дзень фестывалю, там праз 4 гадзіны пачынаецца фэст і выступае Крамбамбуля. І мы такія, ясна, Крамбамбулю мы сёння не пабачым. Калі пашасціць, то заўтра пабачым ляпіса. І мы такі стаім уже злыя самі на сябе, падумалі, блін, пагналіся за гэтымі $250, за гэтымі далярамі пагналіся, і зараз самі сябе ў гэтую капкан гэты трапілі, ў гэту пастку. Думаю, блін, якія мы дурні. Стаім такія расчараваныя, стаяць суткі, а мы там уже задарыліся ў бедронцы. Я уже піва адчыніў, ну, разумею, доўга стаяць, уже стаю, п'ю піва. Тут пад'язджае да нас страж гранічна, ну, то есть польскія памежнікі. І спыняецца побач з маім аўтамабілем. І такія, типа, выходзяць там, а дзе есть кіроўца таго самаходу, там, типа, я уже з півом стою, я такі, я его так неяк там хаваю, падыходжу да іх. І гэты памежнік мне кажа, там, do you speak Poland? Я такой, так, размавім. І он такі, а сконд вы ястэшце? Ну, типа, адкуль вы? Я такі думаю, блін, што за дурное пытанне, там, што па нумарах не бачно, ну, типа, чырвона-зялёны сцяжок з Беларусі. Я яму кажу, ну, з Беларусі? Он такі, з Беларусі? О, kurwa, myślałem, że jesteście z Portugalii. No, nigdy nie widziałem takich numerów. No, типа, там реально гэта участак мяжы, куды беларусы не заязджаюць. І нават памежнік не бачыў беларускіх нумароў. Ён такі быў шакаваны, такі, покажыце ваши пашпарты, там паказваем пашпарты, типа, і ён у шоку, он там беларускі пашпарт ніколі не бачыў. Он такі, блин, і стаіць такі, паржалі за ім, он такі, блин, ну, класна, прикольна, і такі кажа, слухайте, а куди ви їдете? Каже, ну ми на музичний фестиваль, там під Львовом буде. Он такі, а ви там товари везете? Ми кажемо, ну ось там пиво недопите ще лежить, там продукти. І він такі, блін, так що ви тут стоїте? Що ви стоїте? Там, типа, гэтая чарга, тих, хто вати таксфред оформляють. Ну, то як там, і ми такі кажемо, і він каже, ви можете їх спокійно об'їхати і просто їхати першими в черзі. Я кажу, а як ми об'їдемо? Тут же там сплошна лінія і все таке. Він каже, блін, сапраўды ніяк не об'їдете. Каже, сей, ну зробимо так. І він включає мігалки, і нас під мігалки просто праз всю мяжу везе такі. І всі українці такі, які стоять в черзі, вони в шоку так стоять, говорять, що це за делегація з Португалії на Мазді 626 93-го года, яку під мігалки везуть під саму мяжу. Ну, типу, там, я вже не пам'ятаю, ну, магчыма, нават по нейкому там дыпламатычнаму каналу мы пайшлі. Гэта была такая прыемны ўспамін. Як ты патрапіў у Малады фронт? Ну, слухай, калі ты малады, актыўны, беларускамоўны, цікавішся беларускай культурай,
слухаеш НРМ і ўсё астатняе, то рана ці позна, ну, там, шлях твой адзін, у нейкую там дэмакратычную супольнасць апазіцыйную. Ну, прынамсі, мае часы было так. Ну, так трапіў Малады фронт. Типа, засвяціўся недзе. Ну, быў удзельнікам Маладога фронту па Брэсту. Гэта ў колькі гадоў ты туды патрапіў? Тады не раздавалі там ніякіх партбілетаў. Ну, умоўна, такі актыўны перыяд пачаўся недзе там выбары 6-го году, 17-й год. Памятаеш свае першыя акцыі пратэсту, у якіх ты ўдзельнічаў? У мяне быў школьны сябар, у якога быў дзядзька ментом. То бок, ён быў там нейкім патрульным у 90-е, пазней там у нулявыя хіба стаў участковым, гэта так далей. Ну, проста я яго ведаў, там, ён там нейкі там ментоўскія гісторыі распавядаў. Я ведаў, што у гэтага дзядзькі быў лепшы сябар, не просто там нейкі сілавік, а алмазавец. Просто вось гэты крапавы берет, все такое, таксама нейкі там гісторыі, там, про то, як яны там гэты здаюць на крапавы берет. Там з гэтым сябрам уже даўно на той момант не гутарыў, і недзе напрыканцы нулявых падчас нейкай акцыі 16-га там раздаваў улёткі. Гэты дзядзька там пабачыў мяне, пазнаў, падышоў і просто такі запытаўся: «О, слухай, там, што там раздаеш?» Я такі... Он па форме быў, але быў не па службе. Он так па-сяброўску, так, типа, нібыта. Типа, слухай, што там гэтак... Там, ты там таксама в апазіцыю падаўся, да, ну, всякое такое нейкае ахінея. А пазней кажа: «Слухай, ты ведаеш такога чувака, раней вось быў у Брэсце, такі актыўны таксама, я ж даўно не бачыў, Сяржук Бахун». Типа, Сяржук Бахун быў такі маладафронтавец, яшчэ з 90-х, такі вельмі актыўны чувак. Яго вельмі я ведаў асабіста, мае там бацькі ведалі яго асабіста. Ну, карацей, такі бацькі з яго бацькамі добра знаёмыя. Я такі, ну так, ведаю, што... Такой, а чым ён зараз займаецца? Просто даўно не бачу, там, калісьці я затрымліваў яго, он такі цікавы быў. Я кажу, ну, ён там зараз, падаецца, на той час ён быў там рэдактарам Архэ, і, ну, плюс да ўсяго ён быў мужам Завадскай, то бок гэта удавы Завадскага. І я гэта яму там, ну, гэта адкрытая інфа была такая досыць, я яму гэта кажу, он такой: «Блін, вдова Завадская, а що за Завадскі?» Кажу, ну, Зміцер Завадскі, то зніклы, якого адзін са зніклых, ось праз знікненне якога, блін, мы ось сёння 16-го збіраемся і раздаем там улёткі. Ён такі: «А, Зміцер Завадскі, блін, дакладна, памятаю такога. Мой жа гэты сябар з алмазу сядзіць за яго забойства, нібыта». Ну, гэта аказалось, што гэта, я не памятаю, таго чалавека, якога афіцыйна асудзілі за забойства Завадскага, здаецца, Ігнатовіч, яго прозвішча. Вось гэта быў сябар майго дзядзькі, майго аднакласніка, і настолькі гэта ўсё Брэст павязаны горад, настолькі ён маленькі. Ты сутыкаўся, камунікаваў з сілавікамі, кадэбістамі, калі цябе затрымлівалі на пратэстах? Ну, вядома. Сілавікі цябе затрымліваюць, тому што штучны інтэлект не навучыўся гэтага рабіць. Адзін раз там па маю душу прыходзіў кадэбіст. Ось, типа, гэта такая была вельмі дзіўная размова. Гэта было акурат пачатак 11-го году. Гэта было пасля падзеяў, пасля 19 снежня плошчы 10-го году. Я там недзе засвяціўся на нейкім здымку. І выніку ён там толькі праз месяцы 3 прыйшоў да мяне. Я там выклікае моя начальніца, кажа там: «Міша, падыдзі ў прэзідэнцкую». У нас была такая спецыяльная грымёрка, якая называлася прэзідэнцкая. Нават афіцыйна на ёй была напісана прэзідэнцкая. Гэта на выпадак, калі Лукашенко прыедзе і будзе там з нейкай прамовай у нас выступаць. Звычайная грымёрка, толькі там типа канапы скураныя, больш дарагія. Ну, я такі падыдзі ў прэзідэнцкую. Я такі спускаюся, і сидіць там гэбіст, ну, як гэбіст, мужчына, па якім все стало зразумела, ну, типа, і прычым сидіць моя начальніца таксама. Я так спускаюся, і мне неяк гэта так, ну, там, не засмяяўся я, але так на нейкую посмешку меня выбіла, бо гэта, па-першае, выглядала, як нібыта маці выклікалі к завучу, штосьці такое, ось они вдвох сядзяць. Ну, і плюс я так адразу расслабіўся, бо разумеў, што, типа,
там уже тэрмін таго прыцягнення да адміністрацыйнай адказнасці за ўдзел у там, несанкцыянаваным мерапрыемстве уже мінуў, там прыцягнуць не могуць. І плюс разумеў, што наўрад ці будуць вербаваць мяне, бо тут прысутнічае начальніца, наўрад ці яны гэта будуць рабіць пры трэцяй асобе. Гэта тупавата. Я так неяк расслабіўся. І плюс мяне вельмі так узрадавала, калі я пабачыў, што яны так селі за стол, а стул для мяне паставілі асобна, так, пасярэдзіне памяшкання. Я ўсё ведаў гэтыя прыколы, як былы маладафронтавец, часам удзельнічаў у всялякіх гэтых тренінгах грамадзяніна следства, які праваабаронца Устінаў рабіў. Ён распавядаў, як былы мент, як працуюць сілавікі. Што адзін з прыёмаў гэта акурат такі паставіць стул недзе пасярэдзіне пакою, яны самі будуць сядзець за столом, каб назіраць і тваю невербальную рэакцыю цалкам, і каб тебе ўвогуле было незручна, каб не мець такую псіхалагічную перавагу над табой. Я просто заходжу, я бачу гэты стул, і мне просто так адразу раз'ёбы. Сур'ёзна, як па метадычцы, все тое, што мне распавядаюць, гэта праўда, настолькі. Я просто взял стул, просто падышоў до стола, сел побач такі, І была такая вельмі дзіўная гутарка, што кшталту паказалі мне гэтую раздрукоўку фотаздымку, прычым я адразу запомніў, што такая раздрукоўка была на вельмі херовай якасці. Я такі думаю, якое чорна-белая, вельмі херовая якасць. Думаю, якое беднае брэсцкае КДБ. Нават у 11-м годзе не могуць себе дазволіць лазерны прынтер, просто на нейкім струйным, раздрукавалі. Я думаю, карацей, паказваюць мне гэты здымак, кажуць, гэта вы? Я такі, не ведаю, магчыма, вельмі падобны. Штосьці там. Была такая гутарка просто про тое, што вось, навошта вам гэта трэба, не трэба вам гэта, не займайцесь гэтым, Михаил Александрович, всякое такое. Хаця, на той момант я так нічым не збіраўся займацца, гэта быў 11-й год, калі я ўжо такі для сябе вырашыў, все, выбары мінулі, я з усёй такой змагарскай дзейнасцю завязваю, я ўжо пераключаюся, ўжо вучыўся на журфаку, і, в прынцыпе, уже падпрацоўваў на той момант уже з нейкімі медыя. Я ўжо разумеў, што буду працаваць на журналістыкі, якая са змагарствам не сумяшчаецца. Для мяне было прынцыпова, што нельга з ім неяк так пагаджацца, што ён кажа, вы будете себя нормально весці, щось такое. Я разумеў, што гэта можа мяне неяк дыскрэдытаваць, што, умоўна, можа мяне пішуць ці яшчэ што-небудзь, што я з ім нейкую вусна заключу нейкую дамову, і гэтаму мне можна будзе неяк так з часам прыпаднесці. Я просто так штосьці сказаў яму, я вас пачуў, і все. І на гэтым гутарка закончылася. Я такі, нават быў вельмі здзіўлены, што просто на такую дробязь, на все гэта чалавек свой час вытрачае. Яшчэ хіба рапорт пазней будзе камусьці пісаць пра гэта. У цябе была яшчэ адна вясёлая гісторыя. Калі ты не пайшоў у войска, можаш коротка расказаць, што адбылося? Адкасіў, калі вельмі коротка. Як табе ўдалося? Калі таксама коротка, я іх просто дастаў вельмі. Слухай, мне не маглі злавіць некалькі год, хаця я асабліва і не хаваўся. Я нават жыў па месцу прапіскі. Просто перыядычна тэлефануе незнаёмы нумар, ты яго не падымаеш. Прыходзіць хтосьці стучыць, ты не падыходзіш да дзвяроў. Все, увесь спосаб. І у нейкі момант все ж такі у іх атрымалася ўсушыць мне гэтую павеску, уручыць. Але мне на той момант ужо было толькі-толькі спомніцца 26 год. Заставаўся фактычна 1 год да таго, каб да сканчэння прызыўнога тэрміну. Разумею, што фактычна мне трэба адкасіць яшчэ 2 прызывы. Я думаў, што можа 26 год, можа мяне ўжо па ўзросту не возьмуць, нафіг 26-гадового чувака ўжо забіраць. Я штосьці падумаў, буду рабіць все по закону. Пройду все медкамісіі, все як. Я прыходжу на медкамісію, а я на медкамісіі не быў з 9 класы, то есть год 10. І мне лекары штосьці
паглядзелі, у меня заразу типа накірункі да 4 лекараў, типа там щось там па сэрцу есть нейкія пытанні, са страўнікам штосьці трошкі, там яшчэ недавес быў на той момант. І такі, ну типа, і гэта камісія там глядзець, такі, типа, 4, ну типа, блин, ну нафіг нам такія байцы трэба, блин, ты ўвогуле адкуль узяўся такі, дакладна цябе ніхто не возьме. Я такі ўжо задаволены, пашоў там, ну, абхадзіў там з часам усіх гэтых лекараў, уже быў на расслабоне, але пазней я там неяк прыходжу, і нейкі там супрацоўнік ваенкамата мне штосьці так намякнуў, што слухай, мы за табой вельмі доўга ахоціліся, а зараз у нас типа кампанія праходзіць, што там всіх косарей там максімальна там хапаць і все такое, так што ты там гэтыя паперкі можаш нам не наносіць, ты там у любым выпадку ты пойдзеш служыць, там типа все такое. Я зразумеў, што ну блин, окей, раз вы там гуляеце не па правілах, ну я таксама буду па сваіх правілах гуляць. Но я просто уключыў такую максімальную мразь, блин, я фактычна там прыходзіў туды, там, ну ведаеш, умоўна, вся сістэма ваенкамата будуецца на тым, ну, ім звычайна прыходзіцца працаваць ці там са учорашнімі школьнікамі ці са студэнтамі, такія вельмі уразлівыя яшчэ ўзрост, яны іх спакойна могуць там запужаць, алякае такое, там, і там тэлефануюць бацькам, там люблёны спосаб. Тут прыходжу я, там, типа, 26-гадовы, там, на мяне там пачынае некая цётка араць. Там, типа, я ставлю на месца, блин, ну, там, типа, стандартнай фразы, там, як вы са мной там гутарыце, я ввогуле падаткаплацельшчык, я тебе, мадам, і, там, типа, працу даў, і тебе заробак налічваю. Меня зовут Михаил Александрович. Ну, типа, ну, просто вёў себя вельмі так вызываючы, але так, ну, не до той ступені, каб там на мяне міліцыю выклікалі. Просто там ставіў усіх так на месца. Іх, ну, так, на павышаных тонах так з імі размаўляў. Там. Іх ад гэтага вельмі бамбіла, вельмі жорстка. Пэўны момант там дайшоў да нейкага маёра, які такі кажа мне там штосьці фразу: «Все, ты там не хочаш служыць, там, типа, там, окей, там, цябе накіроўваем у транспартныя войскі, там, будзеш там вместе з баптістамі там шпалы цягаць». Такі, типа, все зразумеў. Я памятаю, як цяпер йому кажу, ну, шчыра кажучы, мне пофіг, дзе не служыць. У выніку я дайшоў да так званых купцоў, якія прыехалі адбіраць там за такіх транспартных войскаў. І за мной гутараць і кажуць, якім вы працуеце. Я такі, ну, журналіст Еўрарадыо, там, типа, незалежнага выдання. Я такі, типа, незалежное, это что-то оппозиционное, там, БНФовское что-то. Я такой говорю, ну так, там, живе Беларусь, слава Поздняку, типа. Так и сказал? Ну, что-то такое, так. И такие, ну, просто воши у них квадратные такие. И что, вы хотите сказать, что коли вы будете у нас служить, то позднее вы там, пасля службы, будете там всякие гадости там, писать там, про нас там, у своих, там, для своего меда. Я кажу, блин, па-першае, я не буду пісаць гадасці, я буду пісаць праўду, а па-другое, ну, чаму, навошта чакаць гэтага дэмбеля? Я буду падчас службы пісаць. Ну, яны такі штосьці паглядзелі, падумалі, не, нам такі баец не патрэбны, ну, і ў выніку той прызыў я пазбавіўся. Наступны прызыў мне проста ўжо напісалі, там уже, таксама я ўжо прыйшоў, каб там скандаліць, але ў выніку мне проста сказалі, так, калі там у тебе 27 тебе спаўняецца, я кажу, там, 16 красавіка, такі, вось, повестка на 17 красавіка, вось, да сустрэчы. Чаму ты так не хацеў служыць у войску? Блин, я і па досведу знаёмых, ну, ім я казаў, ну, гэта, хаця фактычна так і было, я не хачу даваць прысягу Лукашэнку, я там не лічу гэты рэжым легітымны з 96-го года, блин. У іх тады проста вочы былі квадратныя, яны думалі, ну, типа, вау, як гэта можна так, блин. Ну, вось. Ну, плюс не хацелася проста 1,5 гады свайго жыцця губляць на гэта, на тое, у чым я не бачу сэнсу. Твой твіт, калі праваабаронца Алесь Бяляцкі атрымаў Нобелеўскую прэмію міру, цяпер магу ўсім распавядаць, што Нобелеўскі лаўрэат піў гарбату ў мяне дома. Так. Якія твае ўражанні былі ад Бяляцкага, которага ты пабачыў як звычайнага чалавека у цябе дома? У меня айчым праваабаронца звясны, то бок Владимир Величкин, то бок я все такое знаёмы са многімі праваабаронцамі, там, ад дзяцінства, юнацтва, там, іх всіх бачыў. Ну, гэта вельмі адважныя людзі, якія гэтым фактычна нясуць місію, блин, ну, асабліва тыя, як Алесь Бяляцкі,
як Стефанович, які, ну, там, у іх просто быў прынцып, ну, не з'язджаць. Там, типа, хаця все разумелі, што іх пасадзяць, вони самі гэта разумелі, але ну, гэта вельмі моцны крок. Алесь Беляцкі, вядома не толькі як там праваабаронца, але проста як сапраўдны прадстаўнік беларускай інтэлігенцыі сучаснай. У песні на слова Ніла Гілевіча ёсць знакамітая фраза «Ой, як далёка нам яшчэ да Беларусі». Як нам далёка? Як ты думаеш? Ну, тут з Вільні не так далёка. Некалькі кіламетраў, дзесяткаў. Ну, слухай, мы зараз перажываем працэсы, якія мне насамрэч, ну, калі адкінуць усе негатыўныя працэсы, там, рэпрэсіі і ўсё астатняе, для беларускай нацыянальнай ідэі мы перажываем вельмі важны такі час. 20-й год, умоўна, там, хоць там шмат трагічнага было, але я лічу, што ўсё ж такі для сучаснай гісторыі Беларусі гэта пакуль што самы важны год, які быў, бо ўсё ж такі атрымалася аб'яднаць нацыю. Нават калі часам гэта былі рэпрэсіі, там нейкія шмат чаго негатыўнага, але ну, я за ўсё сваё жыццё раней такога не бачыў. То бок, умоўна, ладно, такі прыклад. Там, типа, у 12-м годзе я там першыню паглядзеў серыял «Клан Сапрана», я такі, вау, які класны серыял, такі круты. Хочацца з кім-небудзь падзяліцца, каб з кім-небудзь яго абмеркаваць. Але гэта серыял ужо на той момант быў стары, ніхто яго не глядзеў, 6 сезонаў ніхто не хоча глядзець. Я ўсіх там сяброў, давай, паглядзі, такі класны, ніхто не глядзіць. Ось 20-й год, гэта, ведаеш, такое адчуванне, нібыта усе навокал паглядзелі «Клан Сапрана». Тое, што тебе заўсёды падабалася, тое, што ты лічыш крутым, і ўсе, ну, там, нібыта ацверазелі вось в адзін момант. І гэта, ну, за гэтымі працэсамі, калі там бачыш там сотні тысяч чалавек на вуліцы з чырвона-белымі сцягамі, ну, гэта неверагодна. Правда, гэта вельмі круто. Дзякуй табе за размову. Табе дзякуй. Было прыемна. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка таго, што мы робім. Калі у вас з'явіліся ідэі, думкі пасля прагляду гэтага інтэрв'ю, то пішыце пра гэта ў каментарах. А таксама падпісвайцеся на наш канал, каб не прапусціць новыя выпускі ТОК. І на канал «Наша Нева Ньюз», дзе мы публікуем па буднях свежыя выпускі гарачых навін. Дзякуй, што вы з намі.